Свяцейшая Хостыя, вядзі нас да нябесных брам, трывожаць моцы нас варожыя, успамажы нас, дай сілу нам, адзіны ў Тройцы, Бог святы, Табе хвала ва ўсе вякі. Калі закончыцца наш шлях зямны, у валадарства сваё прымі. Амэн. Імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Першыя пятніцы месяца прысвечаны Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. Сёння мы асаблівым чынам хочам праславіць і ўшанаваць Найсвяцейшае Сэрца Езуса, выказаць сваю любоў і падзяку за ўсе ласкі, якія мы атрымалі і атрымаем. Езу, адаруючы Цябе, мы хочам праслаўляць і суцешыць Тваё Найсвяцейшае Сэрца дзеля хвалы Тваёй боскай велічы. Мы прагнем скрушаным сэрцам, поўным любові, перапрасіць за нашыя грахі, а таксама за кожнае ўчыненае зло на зямлі, за занядбанне дабра, адсутнасць любові, за парушэнне Тваіх запаведзяў. Мы ведаем, што самі не здольныя гэта зрабіць, і таму, усведамляючы нашу слабасць і бездапаможнасць, пакорна просім Цябе, Найсвяцейшая Панна Марыя, Маці ўміласціўлення, просім усіх святых, а таксама нашых заступнікаў і анёлаў-ахоўнікаў, каб былі з намі падчас гэтай адарацыі і падтрымлівалі нас сваім заступніцтвам. Пане Езу, перадусім просім Цябе, спашлі Духа Святога, каб мы ў праўдзе і з пакораю маглі разважаць над Тваёй любоўю да нас, каб мы маглі выказаць нашу любоў да Цябе, Пане, каб усім нашым сэрцам маглі перапрасіць Цябе за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Дух Святы, сыдзі і распалі нашыя сэрцы, каб малітва ішла з іх глыбіні і была прыемнай Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса Хрыста. Прыйдзі, Дух Святы, прыйдзі, Дух Святы. Дух Святы, Дух Святы, асвяці, асвяці, супакой у сэрца мне, прынясі, прынясі, перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой, перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой. Святы, Дух Святы, асвяці, асвяці, супакой у сэрца мне, прынясі, прынясі, перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць. Голас Твой перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой. Дух Святы, асвяці, асвяці, супакой у сэрца мне, прынясі, прынясі, перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой, перад веліччу Тваёй я схіляюся, Бог мой, спадзяюся я пачуць голас Твой. Божа, ужо прарок Ісая прызнаваў і называў Цябе Бог таямнічы. Езу Хрысце, і мы, кленчачы перад Табою, вызнаём, што Ты Бог жывы, хоць скрыты ў постаці хлеба. Калі Ты жыў на зямлі, Тваё боства было ўкрыта пад вопраткай чалавечнасці, у таямніцы ж алтара Ты схаваў сваю чалавечнасць у сакраментальных постацях, застаючыся, каб ратаваць нас. А людзі замест удзячнасці зневажалі і абражалі Цябе. Колькі ж за гэты час было знішчана і апаганена святыняў, разбурана алтароў, закатавана святароў і вернікаў, колькі разоў быў зняважаны Найсвяцейшы Сакрамент, а колькі было святатацкіх святых імшаў і нягодна прынятых святых камуній. Колькі разоў мы і іншыя людзі не захоўвалі Божых запаведзяў. Гэтыя грахі і злачынствы, на жаль, не спыніліся і цяпер. Пане Езу, за ўсе знявагі і абразы, нанесеныя Твайму сэрцу, неабходна перапрашаць Цябе ў набажэнствах уміласціўлення. Таму сёння мы сабраліся перад Табою і хочам перапрасіць і праславіць Цябе з любоўю, якая прагне уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца. Хочам разважаць над запаведзямі, атрыманымі ад Бога, каб убачыць нашае жыццё ў праўдзе, каб перапрасіць за свае грахі, за грахі нашых блізкіх і ўсіх людзей. Прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца за крыўды, якія яно спазнае з-за нашых грахоў, за грахоў усіх тых, хто зневажае і раніць Тваё боскае сэрца, поўнае дабрыні і любові. З дзённічка святой Фаустыны. Вечарам апошняга дня перад тым, як я павінна была выехаць з Вільні, адна сястра ўжо старэйшага веку адкрыла мне стан сваёй душы. Яна сказала мне, што ўжо некалькі гадоў унутрана церпіць з-за таго, што ёй здаецца, быццам усе яе споведзі дрэнна праходзяць, і што яна сумняваецца, ці прабачыў ёй пан Езус. Я запытала ў яе, ці казала яна калі-небудзь пра гэта спаведніку. Яна адказала мне: Я ўжо шмат разоў гаварыла пра гэта спаведніку, але спаведнікі мне заўсёды кажуць, каб я была спакойная, аднак я вельмі перажываю, і нішто мне не прыносіць палёгку. Мне ўсё здаецца, што Бог мне не прабачыў. Я ёй адказала: Сястра, ты павінна быць паслухмянай спаведніку, і прашу быць абсалютна спакойнаю, бо, напэўна, гэта спакуса. Аднак яна са слязамі на вачах маліла, каб я запытала ў Пана Езуса, ці прабачыў ён ёй і ці добрыя яе споведзі, ці не. Я рашуча ёй адказала, каб яна сама запытала, калі не верыць спаведнікам. Аднак яна схапіла мяне за руку і не хацела адпусціць, пакуль я не скажу ёй, і прасіла, каб я памалілася за яе і сказала, што Пан Езус мне пра яе скажа. Горка плачучы, яна не хацела мяне адпускаць і сказала мне: «Я ведаю, сястра, што Пан Езус з табою размаўляе». І не могучы ад яе вырвацца, бо яна схапіла мяне за руку, я паабяцала ёй, што памалюся за яе вечарам у часе бенедыктынцаў. І пачула ў душы такія словы: «Скажы ёй, што яе недавер раніць маё сэрца больш, чым грахі, якія яна ўчыніла». Калі я пра гэта ёй сказала, яна расплакалася, як дзіця, і вялікая радасць увайшла ў яе душу. Я зразумела, што Бог хацеў праз мяне суцешыць гэтую душу, і хоць мне гэта дорага каштавала, я выканала Божае пажаданне. Слаў наймільшы Збаўца, бед усіх людскіх направца, тым, што сэрца Тваё славяць, Тваю міласць благаславяць, тым, што сэрца Тваё славяць, Тваю міласць благаславяць. Ты сказаў, што ласкі розны паліеш на дом той кожны, дзе абраз Твой будуць славіць, Тваё сэрца благаславіць, дзе абраз Твой будуць славіць, Тваё сэрца благаславіць. Благаслаў нам кожну чыннасць нашу, споўніць дай павіннасць. Сэрца дай Тваё пазнаць і ўсёй душою мілаваць. Сэрца дай Тваё пазнаць і ўсёй душою мілаваць. Каронка да Божай міласэрнасці. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, І адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марія, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста. Прапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету, дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе цела і кроў, душу і боскасць наймілейшага Сына Твайго, а Пана нашага Езуса Хрыста. Каб перапрасіць за грахі нашы і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі. Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына і Пана нашага Езуса Хрыста, Каб перапрасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Ойча спрадвечны, ахвярую Табе Цела і Кроў, Душу і Боскасць наймілейшага Сына Твайго і Пана нашага Езуса Хрыста, Прасіць за грахі нашыя і ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Дзеля Яго балеснай мукі, Будзь міласэрны да нас і да ўсяго свету. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі і над усім светам. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. О Кроў і Вада, якая выплыла з Найсвяцейшага Сэрца Езуса, як крыніца міласэрнасці для нас, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Езу, давяраем Табе. Кірые элейсон, Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Міласэрнасць Божая, бязмежная годнасць Стварыцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, найбольшая дасканаласць Адкупіцеля, Давяраем Табе. Табе. Міласэрнасць Божая, неспасцігальная любоў Асвяціцеля, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, незразуметая таямніца Святой Тройцы, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, праяўленне найвялікшай моцы Пана, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў стварэнні духаў нябесных, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая кліча нас з небыцця да існавання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоплівае ўвесь сусвет, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая адорвае нас несмяротным жыццём, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ахоўвае нас ад заслужанага пакарання, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая ўздымае нас з няшчасця граху, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая апраўдвае нас у слове ўцелаўлёным, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая струменіць з ранаў Хрыстовых, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая сыходзіць з сэрца Езуса, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая дае нам Найсвяцейшую Панну Марыю за маці міласэрнасці, Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў аб'яўленні таямніцаў Божых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні паўсюднага Касцёла. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўстанаўленні святых сакрамантаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце хросту і пакаяння. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў сакраманце алтара і святарства. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў пакліканні нас да святой веры. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў навяртанні грэшнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ў асвячэнні справядлівых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая ва ўдасканаленні праведнікаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — палёгка для хворых і церпячых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — суцяшэнне змучаных сэрцаў. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — надзея для тых, хто ў роспачы. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, якая спадарожнічае ўсім людзям заўсёды і ўсюды. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая, што апярэджвае нас ласкамі. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — супакой паміраючых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая нябесная, раскоша збаўленых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — прахалода і палёгка душаў чысцовых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — карона ўсіх святых. Давяраем Табе. Міласэрнасць Божая — невычэрпная крыніца цудаў. Давяраем Табе. Баранку Божы, які праявіў найбольшую міласэрнасць у адкупленні свету на крыжы, даруй нам, Пане. Баранку Божы, які міласэрна ахвяруеш сябе за нас падчас кожнай святой імшы, выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які з бясконцай міласэрнасці адпускаеш грахі нашы, змілуйся над намі. Молімся. Божа, міласэрнасць Твая бязмежная, а скарбы літасці бясконцыя. Глянь на нас ласкава і ўмацуй нашу надзею на міласэрнасць Тваю, каб мы ніколі, нават у самых цяжкіх выпрабаваннях, не паддаваліся роспачы, але заўсёды з даверам згаджаліся з Тваёю воляю, бо Ты сама міласэрнасць. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, валадара міласэрнасці, які з Табою і Духам Святым аказвае нам міласэрнасць навекі. Амен. Дзённічка святой Фаустыны. У часе малітвы я пачула такія словы: «Дачка мая, няхай напоўніцца радасцю тваё сэрца. Я Пан, з табой нічога, я Пан з табою, нічога не бойся, ты ў маім сэрцы». У гэты момант я адчула агромістую веліч Бога і зразумела, што з адным імгненнем пазнання Бога нічога не можа параўнацца. Знешняя веліч знікае, як пыл перад адным актам глыбейшага пазнання Бога. Нашы кляны і надзеі, co zniweczy raz po raz, tylko Boże miłosierdzie nie zawodzi nigdy nas. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Wcześnie dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czulej duszę moją miej. Ufność miłosierdzie Boże. Zapewnienie daje nam, że w godzinę naszej śmierci przyjdzie po nas Jezus sam. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. W trudnych chwilach Twego życia nie rozpaczaj, nie roń łez, ufność Boże miłosierdzie, troskom Twym położy kres. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. Pragnię oddać się dziś Tobie, całym życiem służyć Ci. Pragnę, Boże, miłosierdzie, głosić ludziom w trudne dni. Jezu, ufam Tobie od dziecięcych lat. Jezu, ufam Tobie, choćby wątpił świat. Strzeż mnie, dobry Jezu, jak własności swej i w opiece czułej duszę moją miej. З Евангелля паводле Лукі. І сказаў Бог, сказаў Езус, у аднаго чалавека было два сыны. Малодшы з іх сказаў бацьку: «Ойча, дай належную мне частку маёмасці». І той падзяліў паміж імі маёмасць. Праз некалькі дзён малодшы сын забраў усё, ад'ехаў у далёкі край і там растраціў сваю маёмасць, жывучы распусна. А калі выдаў усё, настаў вялікі голад у тым краі, і ён апынуўся ў нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней. Ён жадаў напоўніць жывот свой стручкамі, што елі свінні, але ніхто не даваў яму. Апамятаўшыся, ён сказаў: «Колькі наймітаў майго бацькі маюць удосталь хлеба, а я гіну тут з голаду. Устану і пайду да айца майго і скажу яму: Ойча, я зграшыў супраць неба і перад табою. Я ўжо не варты называцца тваім сынам. Прымі мяне як аднаго з наймітаў тваіх». І ён устаў і пайшоў да свайго бацькі. І калі быў яшчэ далёка, убачыў яго бацька ягоны і зжаліўся. І, пабегшы, кінуўся яму на шыю і пацалаваў яго. А сын сказаў яму: «Ойча, зграшыў я супраць неба і перад табою, я ўжо не варты называцца тваім сынам». Бацька сказаў жа слугам сваім: «Прынясіце хутчэй найлепшую вопратку і апраніце яго. І надзеньце пярсцёнак на руку яго і сандалі на ногі. Прывядзіце адкормленае цяля і зарэжце. Будзем есці і весяліцца, бо гэты сын мой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». І пачалі весяліцца. А яго старэйшы сын быў на полі. Калі, вяртаючыся, падышоў дадому, пачуў музыку і танцы. Паклікаўшы аднаго са слугаў, спытаўся, што гэта такое. Той адказаў яму: «Брат твой вярнуўся, і бацька твой зарэзаў адкормленае цяля, бо атрымаў яго назад здаровым». Ён жа разгневаўся і не хацеў уваходзіць. Тады выйшаў бацька ягоны і пачаў прасіць яго. Але ён адказаў свайму бацьку: «Вось я столькі гадоў служу табе і ніколі не парушыў загаду твайго, але ты ніколі не даў мне нават казляняці, каб я павесяліўся з маімі сябрамі. А калі вярнуўся гэты сын твой, які змарнаваў тваю маёмасць з распусніцамі, ты зарэзаў для яго адкормленае цяля». Ён жа адказаў яму: «Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвы і ажыў, прапаў і знайшоўся». Дзіця, ты заўсёды са мною, і ўсё маё тваё. А цешыцца і весяліцца трэба было таму, што гэты брат твой быў мёртвым і ажыў, прапаў і знайшоўся. У прыпавесці пра міласэрнага айца Езус адкрывае слухачам жаданні свайго сэрца. Лёсы абодвух сыноў пераплятаюцца са стаўленнем айца, заклапочанага жыццём сваіх дзяцей. Калі малодшы сын хоча адысці з дому, каб па-свойму зведаць жыццё, то атрымлівае частку маёмасці. У гэтай гісторыі нас можа збянтэжыць тое, што айцец не трымаецца за сваю ўласнасць і згаджаецца на збядненне сям'і. Для сэрца Езуса чалавечая свабода — бясспрэчная каштоўнасць, натуральны шлях да Бога і школа жыцця, дзякуючы якой можна знайсці, і не толькі на свята, выратавальную Божую міласэрнасць. Другая каштоўнасць, надзвычай дарагая Хрыстоваму сэрцу, гэта жыццё. Бог любіць жыццё і няспынна дзеліцца гэтым боскім дарам з чалавекам. Для сэрца Езуса відавочнай з'яўляецца радасць жыцця іншага чалавека, а вяртанне да жыцця — сапраўднае свята. Старэйшы сын іншага духа. Ён іншы, чым айцец. Натуральны рух бацькоўскага сэрца яму трэба тлумачыць і даводзіць. Для Бога выратаванне чалавека не мае цаны. Ані пярсцёнак, ані сандалі, ані добрая гасціна нічога не значыць у параўнанні з магчымасцю абняць сваё знойдзенае дзіця. Старэйшы сын — гэта тып фарысея. Ён падлічвае, колькі ён працуе, як шмат ахвяруе для айца і колькі атрымлівае ўзамен. Гэты баланс робіцца для яго неспрымальным, калі заўважае, што камусьці ўдаецца зарабіць у айца больш. Аднак келіх горычы перапаўняецца ад весткі, што малодшы сын замест заслужанай кары за змарнаванне маёмасці атрымлівае вялікую прывітальную ўрачыстасць, толькі з'явіўшыся на гарызонце. Старэйшы не памятае, каб яго хоць раз так віталі. Это ж колькі людзей мы хочам пакараць за іх памылкі і выкрасліць са спісу бяседнікаў. У прабачэнні больш радасці, чым у асуджэнні. І менавіта такой радасці Бог хоча нас навучыць. Разважаем над пачутымі словамі. Зададзім сабе пытанне, чи я ўвогуле адчуваю сябе дзіцём Божым. Чи я чую гэты заклік айца: дзіцё? Можа, станем у праўдзе перад Езусам, які я сын, якая я дачка. Размаўляем з Езусам аб тым, што адгукнулася ў маім сэрцы. Можа, таксама, як і малодшаму і старэйшаму сыну, нам проста трэба стаць у дарогу і вярнуцца да Айца. Адкрыць яго любоў, міласэрнасць, прабачэнне. Цяпер такі час прытуліцца да яго сэрца. Божа, дзякуем Табе за слова, якое Ты нам паслаў, за Тваю любоў, за Тваю ахвяру. Дапамажы нам захаваць у нашых сэрцах плён гэтай малітвы, тое, што Ты захацеў палажыць нам у нашае сэрца. Будзь праслаўлены, Езус, у Найсвяцейшым Сакраменце. Сэрца Езуса, поўнае любові і міласэрнасці, маліся за нас. Душа Хрыстова, асвяці мяне, Цела Хрыстова, захавай мяне, Кроў Хрыстова, напаі мяне, о вада з боку Хрыстова, абмый мяне. Мука Хрыстова, умацуй мяне. О, добры Езу, пачуй мяне. У сваіх ранах укрый мяне. Не дазволь мне Цябе пакінуць. Ад ворага злога барані мяне. У гадзіну смерці пакліч мяне. І дазволь да Цябе прыйсці, каб са святымі хваліць Цябе на вякі вечныя. Амэн. Праславім мы Яго. З Табой, Марыя, ў кожны час. І за пакору ўзлюбіў Цябе сам Бог, Марыя. Уцелавіўся і памёр, людзьмі прыбіты да крыжа. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Хай слёзы горкія Твае супыняць грэх, Марыя, каб праўда Божая і любоў у нашых душах ажыла. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Мы за Хрыстом услед ідзём праз грэшны свет, Марыя. Хай жа гасанна загучыць усемагутнаму хвала. Вядзі, Марыя, за сабой, куды Твой Сын пакліча нас. З Табой праславім мы Яго, з Табой, Марыя, ў кожны час. Імя Айца і Сына, і Духа Святога. Амэн. Распачынаем святы Ружанец у інтэнцыі Прапрашэння Найсвяцейшага Сэрца Езуса. За знявагі, учыненыя намі і нашымі продкамі. Веру ў Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понцкім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос з памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усемагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Аб узрастанні ў веры, надзеі, любові. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. Пане Езу Хрысце, прыходзім да Цябе, каб праз святы ружанец разважаць над таямніцамі Тваёй міласэрнай любові да людзей, пачынаючы з Твайго зачацця ў лоне Марыі, Тваёй Маці, ажно да яе ўнебаўзяцця. Дапамажы, каб мы лепш наследавалі Цябе і Тваю Маці, аказваючы міласэрнасць іншым, а таксама, каб мы мацней верылі, што праз заступніцтва Тваёй і нашай Маці мы атрымаем тое, што абяцае Твая бязмежная міласэрнасць, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Я ўбачыла Маці Божую паміж небам і зямлёю у светлым адзенні. Яна малілася са складзенымі на грудзях рукамі, углядваючыся ў неба, а з яе сэрца сыходзілі агністыя прамяні. Адні ішлі ў неба, а другія пакрывалі нашу зямлю. О Панна прамяністая, чыстая, як крышталь, цалкам заглыбленая ў Бога, я аддаю Табе маё ўнутранае жыццё. Кіруй усім так, каб гэта было прыемна Твайму Сыну, о Маці мая, сястра Фаўстына Кавальская, дзённік 33. Першая таямніца — Звеставанне Найсвеншай Панне Марыі. І сказаў ёй анёл: «Не бойся, Марыя, бо знайшла ты ласку ў Пана. Вось зачнеш ва ўлоне сваім і народзіш сына, і дасі яму імя Езус. Ён будзе вялікі і будзе названы Сынам Найвышэйшага». Тады Марыя сказала: «Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле твайго слова». Найвялікшую любоў і бездань міласэрнасці мы спазнаём ва ўцелаўленні Слова. Сёння я адчула блізкасць сваёй Маці, Нябеснай Маці. Хоць перад кожнаю святою камуніяй я горача прашу Маці Божую, каб яна дапамагла мне падрыхтаваць душу да прыйсця свайго Сына, і ясна адчуваю над сабою яе апеку. Я вельмі прашу яе, каб яна пажадала распаліць ва мне агонь Божай любові, якою пылала яе чыстае сэрца у момант уцелаўлення Слова Божага. Сястра Фаўстына Кавальская, дзённік 180. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Мария, Мать Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Прыйдзі Валадарства Тваё, беззаганнае Сэрца Марыі. Другая таямніца — адведзіны Паннай Марыі святой Альжбеты. Сабраўшыся, Марыя ў тыя дні паспяшыла ў горную краіну, ў горад Юды. Яна ўвайшла ў дом Захарыі і прывітала Альжбету. Прабыла Марыя ў Альжбеты каля 3 месяцаў і вярнулася ў дом свой. Езус сказаў: «Дачка мая, падчас гэтай медытацыі разважай над любоўю да бліжняга. Ці кіруе тваёй любоўю да бліжніх мая любоў? Ці молішся ты за ворагаў? Ці жадаеш ты дабра тым, хто цябе якімсьці чынам засмуціў або абразіў? Ведай, што ўсё дабро, якое ты ўчыніш якой-небудзь душы, я прыму так, быццам ты ўчыніла гэта мне». Святая сястра Фаустына Кавальская, дзённік, 1768 год. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё. Прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Свяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Таямніца трэцяя — нараджэнне Езуса Хрыста. Надышоў ёй час нарадзіць, і нарадзіла Сына Свайго Першароднага, і спавіла Яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. Прыйшоўшы на пастырку, тут жа на пачатку святой Імшы, Я пагрузілася ў глыбокую засяроджанасць, у якой бачыла Бэтлеемскую стаенку, залітую вялікім святлом. Найсвяцейшая Панна, напоўненая вялікаю любоўю, спавівала Езуса, а святы Юзаф яшчэ спаў. Толькі, калі Божая Маці паклала Езуса ў яслі, тады святло Божае абудзіла Юзафа, які таксама пачаў маліцца. Аднак праз хвіліну я засталася сам-насам з малым Езусам, які працягваў да мяне свае ручаняты, і я здагадалася ўзяць яго да сябе на рукі. Езус прытуліў сваю галоўку да майго сэрца і сваім глыбокім поглядам даў мне зразумець, што яму добра каля майго сэрца. Святая сестра Фаустына Ковальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашыя, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе Паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Чацвёртая таямніца — ахвяраванне Хрыста ў святыні. Благаславіў іх Сімяон і сказаў Марыі, маці яго: «Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраэлі і на знак, якому супраціўляцца будуць. А праз тваю душу пройдзе меч, каб выявіліся думкі многіх сэрцаў». О Марыя, сёння страшны меч прабіў тваю святую душу, але апрача Бога ніхто не ведае пра тваё цярпенне. Твая душа не надламаная, яна мужная, бо прабывае з Езусам. Маці наймілейшая, злучы маю душу з Езусам, бо толькі тады Я вытрываю усе выпрабаванні і цяжкасці. І толькі ў лучэнні з Езусам мае ахвяркі будуць прыемныя Богу. Маці наймілейшая, вучы мяне ўнутранаму жыццю, няхай меч цярпенняў ніколі мяне не разаб'е. О чыстая Дзева, улі ў маё сэрца мужнасць і сцеражы яго. Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае сэрца Марыі. Пятая таямніца. Езус знаходзіць у Ерузалемскай святыні. Бацькі Езуса хадзілі штогод у Ерузалем на свята Пасхі. Калі па заканчэнні дзён свята вярталіся, застаўся хлопец Езус у Ерузалеме, і не заўважылі гэтага ягоныя бацькі. І пасля 3 дзён знайшлі яго ў святыні. Ён сядзеў сярод настаўнікаў, слухаючы іх і пытаючыся ў іх. Я не шукаю шчасця па-за душою, у якой прабывае Бог. Я радуюся ва ўласнай душы. Тут я пастаянна з ім прабываю. Тут моя найбольш цесная сувязь з ім. Тут я з ім знаходжуся ў бяспецы. Сюды не пранікае людскі позірк. Найсвяцейшая Панна заахвочвае мяне да такіх зносінаў з Богам. Святая сестра Фаустына Ковальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа, Змілуйся над намі. Сыне, Адкупіцель свету Божа, Змілуйся над намі. Духу Святы Божа, Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа, Змілуйся над намі. Святая Марыя, Маліся за нас. Святая Багародзіца, Маліся за нас. Святая Панна над паннамі, Маліся за нас. Маці Хрыстова, Маліся за нас. Маці Касцёла, Маліся за нас. Маці ласкі Божай, Маліся за нас. Маці міласэрнасці, Маліся за нас. Маці надзеі, Маліся за нас. Маці Прачыстая, Маліся за нас. Маці беззаганная, Маліся за нас. Маці непарушная, Маліся за нас. Маці нявінная, Маліся за нас. Маці наймілейшая, Маліся за нас. Маці найцудоўнейшая, Маліся за нас. Маці добрай рады, Маліся за нас. Маці Стварыцеля, Маліся за нас. Маці Збавіцеля, Маліся за нас. Панна наймудрэйшая, Маліся за нас. Панна хвалы годная, Маліся за нас. Панна праслаўлёная, Маліся за нас. Панна магутная, Маліся за нас. Панна ласкавая, Маліся за нас. Панна верная, Маліся за нас. люстра справядлівасці, Маліся за нас. сталіца мудрасці, Маліся за нас. прычына нашай радасці, Маліся за нас. святыня духоўная, Маліся за нас. святыня хвалебная, Маліся за нас. святыня слаўная пабожнасці, Маліся за нас. ружа містычная, Маліся за нас. вежа Давідава, Маліся за нас. вежа з косці слановай, Маліся за нас. залаты доме, Маліся за нас. каўчэг запавету, Маліся за нас. брама нябесная, Маліся за нас. зорка ранішняя, Маліся за нас. аздараўленне хворых, Маліся за нас. прытулак грэшных, Маліся за нас. палёгка мігрантаў, Маліся за нас. суцяшальніца засмучаных, Маліся за нас. успамога хрысціянаў, Маліся за нас. каралева анёлаў, Маліся за нас. каралева патрыярхаў, Маліся за нас. каралева прарокаў, Маліся за нас. каралева апосталаў, Маліся за нас. каралева мучанікаў, Маліся за нас. каралева веравызнаўцаў, Маліся за нас. каралева паннаў, Маліся за нас. каралева ўсіх святых, Маліся за нас. каралева без граху першароднага зачатая, Маліся за нас. каралева ў неба ўзятая, Маліся за нас. каралева ружанца святога, Маліся за нас. каралева сем'яў, Маліся за нас. каралева супакою, Маліся за нас. каралева Беларусі. Маліся за нас. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Выслухай нас, Пане. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету. Змілуйся над намі, Маліся за нас, святая Багародзіца. Каб сталіся мы годнымі абяцанняў Хрыстовых. Молімся. Просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праз слаўнае заступніцтва Найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша, з Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Малітва святога Бернарда. Памятай, о Найсвяцейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да Цябе, о Панна над паннамі і Маці наша, імкнуся. Да Цябе прыходжу, перад Табою грэшны плачучы стаю. О Маці Слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. О Маці Божая суцяшэння, Марыя, суцяшальніца засмучаных, суцяшай усіх тых, хто пакутуе ад хваробаў душы. Суцяшай грэшнікаў, выпрасі для іх навяртанне і спакой сумлення. Суцяшай, о Маці, тых, хто церпіць ад хваробаў цела. Выпрасі для іх здароўе, бо Ты аздараўленне хворых. Суцяшай убогіх, удоваў і бедных сіротаў, атуляй іх сваёю чулаю мацярынскаю апекай. Суцяшай, о Марыя, смуткуючых, плачучых, несправядліва пакрыўджаных і няшчасных. Суцяшай тых, хто ў роспачы. Вытры ім слёзы, якімі яны заліваюцца, бо Ты найлепшая Маці наша. Суцяшай выгнаннікаў і бедных вандроўнікаў, якія, туляючыся ў далёкіх чужых краінах, вымушаны шукаць заробку, каб выжыць. Наймілейшая Маці суцяшэння, суцяшай і атуляй канаючых, а найбольш суцяшай душы, церпячыя ў чыстцы. Няхай Тваю нястомную апеку і суцяшэнне спазнаюць усе, хто Цябе ўшаноўвае і просіць. О ласкавая, о літасцівая, о салодкая Панна Марыя. Амен. Сердечна Маці, наша апякунка, ми, як сіроти, просім паратунку, молім пакорна у зямным выгнанні, дай нам прытулак, злітуйся над намі. Бедным сіротам, да каго ўздыхаці, толькі да сэрца наймілейшай Маці, бо міласэрна кожнаму спрыяе, тым асабліва, хто турботы мае. Мы заслужылі ўласнымі грахамі, каб успалаў гнеў Божы па-над намі. Час. Айцец, бо гнеў нас карае. Шчасны, хто ў маці паратунак мае. Для беззаганнай Бог усё здзяйсняе, доўг нам даруе, віны прабачае. Як жа цябе нам не любіць сардэчна, бо ўкрыцца можам пад твой плашч бяспечна. Маці, ратуй нас, будзь нам абаронай і адвядзі ты Божы гнеў суровы. Сэрца ўзгадай жа, што мячом працята, час, калі сына крыжавалі каты. Дзеля пакутаў і душы збалелай, бо на Галгофе сынам ты цярпела. Бог нам даруе, каб мы за правіны так не цярпелі, як цярпець павінны. Гнеў справядлівы, як Айцец лагодзіць, ты пакажы, да неба нам дарогу. Сэрца святога, ласку і апеку, будзем узносіць з веку і да веку. О спрадвечнае святло, што прыходзіш на гэтую зямлю, прасвятляй мой розум і ўмацоўвай маю волю, каб я не стамілася ў хвіліны цяжкіх выпрабаванняў. Няхай тваё святло рассее ўсялякі цень сумнення. Няхай твая ўсемагутнасць дзейнічае праз мяне. Давяраю табе, о святло нестворанае, святая сестра Фаустына Ковальская. Будзем разважаць таямніцы святла. Таямніца першая — хрост Езуса ў Іардане. Калі хрысціўся ўвесь народ, і калі Езус, прыняўшы хрост, маліўся, раскрылася неба, і Дух Святы ў цялесным выглядзе, як голуб, сышоў на яго. І быў голас з неба: Ты, сын мой умілаваны, цябе ўпадабаў я. Аднаго разу пасля святой камуніі я пачула гэтыя словы: «Ты жытло для нас». У той момант я адчула ў душы прысутнасць Святой Тройцы, Айца, Сына і Духа Святога. Я адчувала сябе святыняю Божаю, адчувала, што я дзіця Айца. Я не магу ўсяго растлумачыць, але душа гэта добра разумее. О, бясконцая дабрыня, як моцна ты прыніжаешся да мізэрнага стварэння. З дзённічка святой сястры Фаустыны Кавальскай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першародна зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Другая таямніца: Езус аб'яўляе сябе на вяселлі ў Кане. Маці яго сказала слугам: «Тое, што ён скажа вам, зрабіце». Я засталася адна з Найсвяцейшаю Маці, якая навучала мяне наконт Божай волі, як ёю карыстацца ў жыцці, цалкам падпарадкоўваючыся яго найсвяцейшым прысудам. Немагчыма падабацца Богу, не выконваючы яго святой волі. Дачка моя, я настойліва рэкамендую табе верна выконваць усе Божыя пажаданні, бо гэта найбольш прыемнае яго святым вачам. Я вельмі хачу, каб ты ў гэтым вызначылася. Гэта значыць у вернасці выканання волі Бога. Гэтую волю Бога пастаў панад усімі ахвярамі і ўсеспаленнямі. Калі Маці Божая казала мне гэта, у маю душу ўваходзіла глыбокае зразуменне волі Бога. Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, Грэшны, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Трэцяя таямніца — абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Ён праходзіў па гарадах і паселішчах, прапаведуючы, абвяшчаючы добрую навіну пра валадарства Божае. Пан сказаў: «Дачка мая, не спыняйся ў абвяшчэнні маёй міласэрнасці. О любоў адвечная, я прагну, каб цябе спазналі ўсе душы, якія ты стварыў. Я хацела б стаць святаром, каб пастаянна гаварыць пра тваю міласэрнасць грэшным душам, пагружаным у роспач. Я жадала б стаць місіянерам і несці святло веры ў варварскія краіны, каб даць душам спазнаць цябе, каб, ахвяруючы сябе за іх, памерці мучаніцкую смерцю, якую ты памёр за мяне і за іх. О Езу, я ведаю вельмі добра, што магу быць святаром, місіянерам, прапаведнікам, магу памерці мучаніцкую смерцю праз поўнае самазнішчэнне і самаадрачэнне з любові да цябе, Езу, і да несмяротных душаў». Дзённік сястры Фаустыны Кавальскай. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі Валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Чацвёртая таямніца — перамяненне Езуса на гары Табор. І праз 6 дзён узяў Езус Пятра, Якуба і Яна, брата ягонага, і павёў іх адных на высокую гару. І перамяніўся перад імі. Аблічча ягонае заззяла, як сонца, і адзенне ягонае стала белае, як святло. Езу мой, прасякні ўсю мяне, каб я магла адлюстраваць цябе ўсім сваім жыццём. Абагаві мяне, каб мае ўчынкі мелі звышнатуральную каштоўнасць. Учыні так, каб да кожнай душы без выключэння ува мне была любоў, літасць і міласэрнасць. Я прагну ўся перамяніцца ў тваю міласэрнасць і быць жывым адлюстраваннем цябе, о Пане. Няхай гэта найвялікшая уласцівасць Бога, яго неспасцігальная міласэрнасць, пройдзе праз сэрца і душу маю да бліжніх. О Езу мой, перамяні мяне ў сябе, бо ты ўсё можаш. Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці. Смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае сэрца Марыі. Пятая таямніца — устанаўленне Эўхарыстыі. Я — хлеб жывы, які сышоў з неба. Калі хто будзе спажываць гэты хлеб, будзе жыць вечна. Сёння я рыхтуюся да прыйсця Валадара. Калі ён увайшоў у святліцу майго сэрца, мая душа праніклася такою вялікаю пашанаю, што са страху самлела, падаючы да яго ног. Езус падаў ёй сваю руку і ласкава дазволіў сесці каля сябе, супакойваў яе: «Бачыш, я пакінуў нябесны трон, каб з'яднацца з табою. Тое, што ты бачыш, гэта ўсяго толькі частачка, але твая душа ўжо млее ад любові. Але як жа будзе ўражана тваё сэрца, калі ты ўбачыш мяне ва ўсёй хвале? Але я хачу табе сказаць, што гэтае вечнае жыццё павінна пачацца ўжо тут, на зямлі, праз святую камунію. Кожная святая камунія робіць цябе больш здольнаю да зносінаў з Богам на працягу ўсёй вечнасці». Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Свяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Літанія да Хрыста, Святара і Ахвяры. Кірые элейсон. Хрысце элейсон, Кірые элейсон. Хрысце, пачуй нас. Хрысце, выслухай нас. Ойча з неба Божа. Змілуйся над намі. Сыне Адкупіцель свету Божа. Змілуйся над намі. Духу Святы Божа. Змілуйся над намі. Святая Тройца Адзіны Божа. Змілуйся над намі. Езу, Святар на вякі. Змілуйся над намі. Езу, якога Бог назваў святаром на ўзор Мельхіседэка. Змілуйся над намі. Езу, святар, якога Бог намасціў Духам Святым і моцаю. Змілуйся над намі. Езу, святар вялікі. Змілуйся над намі. Езу, святар з людзей узяты. Змілуйся над намі. Езу, святар для людзей устаноўлены. Змілуйся над намі. Езу, святар, годны большай пашаны, чым меў Майсей. Змілуйся над намі. Езу, святар сапраўднай святыні. Змілуйся над намі. Езу, святар будучага багацця. Змілуйся над намі. Езу, святар святы, нявінны і беззаганны. Змілуйся над намі. Езу, святар верны. Змілуйся над намі. Езу, святар міласэрны. Змілуйся над намі. Езу, святар дабрадзейны. Змілуйся над намі. Езу, святар, які палае адданасцю Богу і людзям. Змілуйся над намі. Езу, святар на вякі дасканалы. Змілуйся над намі. Езу, святар, які ўзышоў на неба. Змілуйся над намі. Езу, святар, які сядзіць праваруч велічы на вышынях. Змілуйся над намі. Езу, святар, які заступаецца за нас перад абліччам Бога. Змілуйся над намі. Езу, святар, які адкрыў нам шлях жывы і новы. Змілуйся над намі. Езу, святар, які ўмілаваў нас і абмыў ад грахоў крывёю сваёю. Змілуйся над намі. Езу, святар, які сябе самога выдаў як ахвяру і гостыю для Бога. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра Бога і людзей. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра святая. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра беззаганная. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, прынятая Богам. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра прабачэння. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўрачыстая. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра хвалы. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра спакою. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ўміласціўлення. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра збаўлення. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, у якой мы пакладаем давер і можам смела звяртацца да Бога. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, якая дваіх адным учыніла. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра ад заснавання свету ахвяраваная. Змілуйся над намі. Езу, ахвяра, жывая праз усе вякі. Змілуйся над намі. Будзь да нас літасцівы. Даруй нам, Езу. Будзь да нас літасцівы. Выслухай нас, Езу. Ад зла ўсялякага. Выбаў нас, Езу. Ад безразважнага прыходу на службу Касцёлу. Выбаў нас, Езу. Ад граху святатацтва. Выбаў нас, Езу. Ад духу нястрыманасці. Выбаў нас, Езу. Ад пагоні за грашыма. Выбаў нас, Езу. Ад усялякай хцівасці. Выбаў нас, Езу. Ад неадпаведнага выкарыстання касцёльнай маёмасці. Выбаў нас, Езу. Ад захопленасці светам і яго пыхаю. Выбаў нас, Езу. Ад нягоднай цэлебрацыі святых сакраментаў. Выбаў нас, Езу. Праз адвечнае святарства Тваё. Выбаў нас, Езу. Праз святое намашчэнне боскасці, моцаю якога Бог Айцец учыніў цябе святаром. Выбаў нас, Езу. Праз Твой дух святарскі. Выбаў нас, Езу. Праз служэнне Тваё, якім на зямлі Ты Айца свайго ўславіў. Выбаў нас, Езу. Праз крывавую ахвяру, якую Ты склаў з сябе на крыжы. Выбаў нас, Езу. Пра тую ж ахвяру, якая штодзённа на алтары аднаўляецца. Выбаў нас, Езу. Праз боскую ўладу, якую Ты, адзіны і нябачны святар, выконваеш праз сваіх святароў, Выбаў нас, Езу. захавай усіх слугаў Касцёла ў святой пабожнасці, Цябе просім, выслухай нас, Пане. Напоўні іх духам святарства Твайго. Просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб вусны святароў захоўвалі веды. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Пашлі на жніво сваё работнікаў нязломных. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Перамяні слугаў сваіх у паходні палаючыя. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Абудзі пастыраў, адпаведных сэрцу Твайму. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе святары былі бездакорнымі і беззаганнымі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб усе, хто ўбачыць слугаў алтара, Пана ўшанавалі. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Учыні, каб яны складалі Табе ахвяры справядліва. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Ты, святар і ахвяра, учыні, каб праз іх распаўсюдзілася хвала найсвяцейшага сакраменту. Цябе просім, выслухай нас, Пане. Молімся, Божа, асвячальнік і апякун свайго Касцёла, абудзі ў ім праз Духа Твайго годных і верных распарадчыкаў святых таямніцаў, каб праз іх служэнне і прыклад пры Тваёй дапамозе народ хрысціянскі ішоў шляхам збаўлення. Божа, Ты загадаў вучням, калі яны маліліся і пасцілі, выбраць Паўла і Барнабу для справы, якую Ты для іх прызначыў. Будзь цяпер са сваім Касцёлам, што трывае на малітве, і укажы тых, каго Ты выбраў для сваёй службы. Праз Хрыста Пана нашага. Езус ішоў з бярэжжа, за сабою Ён клікаў дарогу, каб людзі чулі слоў Божых праўду. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя, сеці, лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. Ты маіх рук патрабуеш, кропель поту і шчырага сэрца, нязломнай веры, маёй адвагі. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя, сеці, лодку я на беразе. пачуў сваё імя. Сеці, лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. І паплывём з табой разам мы па моры, душаў бязмежным, з тваёю сеццю жыцця і праўды. О, Езу, на мяне ты спаглянуў, з тваіх вуснаў я пачуў сваё імя. Сеці, лодку я на беразе кіну, каб з табою распачаць новы лоў. Сёння мы перапрашаем Найсвяцейшае Сэрца Езуса за незахаванне дзесятай Божай запаведзі: «Не пажадай нічога, што належыць бліжняму твайму». Паслухаем разважанне ксяндза Эдварда Станнека. Шмат мець. Адна з найбольш частых памылак у тым, што людзям здаецца, быццам іх шчасце залежыць ад колькасці дабра, якое яны маюць. Чалавек перакананы, што грошы могуць усё, а паколькі яны такія ўсемагутныя, то могуць даць таксама і шчасце. Гэта ўзаемазвязана з разуменнем свабоды як магчымасці рабіць тое, што нам падабаецца. Часта недахоп матэрыяльных сродкаў абмяжоўвае так зразумелую свабоду і змушае да іх набыцця. Большасць людзей імкнецца назапашваць, каб магчы перажыць радасць свабоды і карыстацца тым, чаго душа пажадае. Свет, ведаючы гэты ненасытны апетыт чалавека да назапашвання, насычае яго рознымі спосабамі. Увесь механізм рэкламы служыць менавіта гэтаму. Захопніцкія войны распальваюцца з-за гэтай прагі. У ёй жа трэба шукаць галоўныя вытокі самых розных рабункаў, крадзяжоў і размаітых формаў авалодання чужым дабром. Аднак прыдбаныя рэчы не робяць чалавека шчаслівым, бо аддзяляюць яго ад іншых. Паміж тым, хто мае, і тым, хто не мае, стаіць рэч — багацце. Яно дзеліць, яно з'яўляецца перашкодаю для спаткання сэрцаў. А шчасце чалавека не ў валоданні рэчамі, а ў паяднанні сэрцаў. Усё тое, што раздзяляе сэрцы, служыць перашкодаю для шчасця. У гэтым кантэксце трэба разумець дзесятую запаведзь: «Не пажадай нічога, што належыць бліжняму твайму». Яна стаіць на варце гармоніі сэрца, у якім можа ўзнікнуць мноства нізкіх пачуццяў да іншага чалавека толькі з-за таго, што ён мае штосьці, чаго мы не маем. Гэты погляд на іншага праз тое, што ён мае, нараджае самы ганебны з недахопаў, нараджае зайздрасць. Яшчэ часцей сустракаюцца хцівасць і прага прысвоіць сабе тое, што належыць іншаму. Тут таксама трэба шукаць вытокі нянавісці. Большасць ніколі не будзе ані любіць, ані паважаць багатых, нават калі б яны былі вельмі справядлівымі людзьмі. Бо ўсё бачаць не іхнія сэрцы, бо ўсе бачаць не іхнія сэрцы, але іхняе багацце. Характэрна тое, што багаты не можа завесці сяброўства з бедным, бо іх сэрцы ніколі не спаткаюцца. Багацце з'яўляецца перашкодаю для ўзнікнення сапраўднай любові. Бог заклікае не акцэнтавацца на багацці, але ўмець убачыць чалавека па-за ім. Гэта няпроста і нялёгка. Нават пры вялікай духоўнай сталасці мы ацэньваем людзей па тым, чым яны валодаюць, як адзетыя, якою машынаю ездзяць, у якім доме жывуць. У такіх выпадках вельмі лёгка ўзнікае пачуццё зайздрасці з-за таго, што мы чагосьці падобнага не маем. Чалавек тады забывае, што калі б ён гэта меў, то іншыя яму гэтаксама зайздросцілі б. З гэтага замкнутага кола няма выйсця. Толькі Бог падказвае нам правільнае вырашэнне праблемы. Не пажадай. Пакінь кожнаму тое, што ён мае, а ты радуйся тым, што маеш сам. Дарога да шчасця зусім не вядзе праз назапашванне. Не той шчаслівы, хто шмат мае, а той, хто мала патрабуе. На зямлі чалавеку для годнага жыцця няшмат трэба. Як правіла, амаль усе мы маем больш, чым нам неабходна. Той, хто гэта адкрыў, замест таго, каб жадаць чужых рэчаў, ахвотна дзеліцца з іншымі тым, што мае. Такі чалавек даволі хутка заўважае, што, мудра даючы, значна лягчэй наладзіць кантакты з іншымі. Наколькі пажаданне чужога дабра аддзяляе нас ад іншых, Напаўняючы сэрца пачуццём недобразычлівасці, хцівасці, зайздрасці і нават нянавісці, настолькі раздача свайго багацця яднае нас з іншымі, напаўняючы іх сэрцы радасцю, зычлівасцю, удзячнасцю, это значыць пачуццямі, якія складаюць шчасце чалавека. Бог, кажучы ў Старым Запавеце: «Не пажадай чужой рэчы», заклікаў паклапаціцца пра гармонію ў сэрцы. Езус Хрыстус у Новым Запавеце, заклікаючы да евангельскага убоства, пайшоў на крок далей па шляху развіцця маральнага жыцця і ўдасканалення чалавечых сувязяў. Багатаму юнаку, які ідэальна захоўваў усе запаведзі, ён раіць, каб той прадаў усё, што мае, раздаў убогім і пайшоў за ім. Тады юнак адыходзіць сумны. Яму здавалася, што для таго, каб быць шчаслівым, трэба шмат мець. Юнак не адкрыў для сябе ісціны, што шчасце заключаецца ў ашчасліўліванні іншых і што матэрыяльныя каштоўнасці тады становяцца прыладаю для чынення дабра, калі імі можна дзяліцца, адорваючы тых, каму гэта неабходна. Той, хто ўмее даваць, напэўна, не пажадае чужога. Пакуль чалавек не навучыцца даваць і дзяліцца, пажадлівасць да чужога багацця будзе сядзець у яго сэрцы. Толькі той, хто дае, бачыць чалавека, а не дабро. Толькі ён умее ўзвысіцца над матэрыяльным, каб убачыць сэрца другога чалавека. Людзі часта недаацэньваюць дзевятай і дзесятай запаведзяў, а яны стаяць на варце такіх жа вялікіх каштоўнасцяў, як і папярэднія. Іх не трэба звязваць ані з шостаю запаведдзю, ані з сёмаю, бо калі б яны не прыўносілі нічога новага, Бог не фармуляваў бы іх асобна. Шмат запаведзяў ахоплівае 10 каштоўнасцяў, а не 8, як гэта часта інтэрпрэтуецца. Больш за тое, з евангельскага пункту погляду гэтыя дзве апошнія былі асабліва ўдасканаленыя Хрыстом. Хрыстус дбае пра лад у сэрцы і на гэтых дзвюх запаведзях, удасканаленых заклікам да чысціні нават у позірку на жанчыну і заклікам палюбіць убоства, ён закладае падмурак евангельскай дасканаласці. Сам дасканала захоўваючы ўвесь дэкалог, Хрыстус дае нам прыклад любові да беднасці. Ён добравольна адмаўляецца ад матэрыяльных багаццяў, а нас адорвае усялякім багаццем духовым. Хрыстус сваім прыкладам сцвярджае, што сапраўднае шчасце не ў назапашванні, але ва ўменні абмяжоўваць свае патрэбы. Не той шчаслівы, хто шмат мае, а той, хто мала патрабуе. Вольнае сэрца — гэта шчаслівае сэрца. Сэрца, поўнае жадання ў прагі, вечна галоднае і неспатольнае, ніколі не зведае шчасця. Любі Бога і рабі, што хочаш. Заканчваючы цыкл разважанняў над дэкалогам, хачу супакоіць усіх тых, хто зрабіў выснову, што гэтых указанняў так шмат, што жыцця не хопіць не толькі на тое, каб іх зрэалізаваць, але нават на тое, каб з імі добра пазнаёміцца. Каб палюбіць лес, трэба на хвіліну прыпыніцца пры дрэвах, кветках, звярах, кукурках, птушках альбо паслухаць буркатлівы лясны струмень. Але калі мы так зробім, то прыйдзем да высновы, што не хопіць жыцця, каб добра пазнаёміцца з кожнаю драбнінаю лесу. Гэтаксама і з дэкалогам. Кожная запаведзь адкрывае перад намі таямніцу вялікага багацця, бо стаіць на варце больш высокай каштоўнасці, чым часовыя рэчы, каштоўнасці, ад якой залежыць шчасце людскога сэрца. Аднак таксама, як любоў да лесу не залежыць ад дакладнага пазнання ўсіх яго таямніцаў, так і любоў да дэкалогу не залежыць ад дасканалага распазнання ўсіх утоеных у ім каштоўнасцяў. Можна ўвайсці ў лес і палюбіць яго з першага позірку, і толькі гэтая любоў зробіць магчымым паступовае адкрыццё яго таямніцаў. А гэта ў вялікай ступені залежыць ад таго, хто і якім чынам завядзе нас у лес. Калі гэта зробіць чалавек, улюбёны ў лес, то ягоная любоў распаліць і нашыя сэрцы. Аналагічна выглядае справа і з любоўю да дэкалогу. Трэба сустрэць кагосьці, хто адкрые нам утоеную ў ім таямніцу любові. А такім правадніком ёсць сам Бог. Святы Аўгустын акрэсліў гэта вельмі коратка: «Любі Бога і рабі, што хочаш». Калі сэрца напоўніць любоў да Бога, то яна без вялікіх цяжкасцяў захавае ўсе запаведзі дэкалогу, бо яна здолее адкрыць таямніцу сапраўднай любові ў кожнай з іх. Няўжо той, хто па-сапраўднаму любіць Бога, будзе здзіўляцца, што не можа мець іншых багоў? Іх можа быць побач з ім тысячы, гэтаксама, як бываюць тысячы мужчын побач з закаханаю жанчынаю, але яе сэрца вернае толькі аднаму. Ці будзе чалавек, улюбёны ў Бога, здзіўляцца, што імя таго, каго ён любіць, трэба вымаўляць з павагаю і што патрэбны хоць бы адзін дзень у тыдні для блізкага з ім спаткання? Першыя тры запаведзі дэкалогу — гэта нішто іншае, як канкрэтнае ўказанне любячага Бога, які клапоціцца пра развіццё нашай любові. Калі б не было запаведзяў, а мы б любілі Бога па-сапраўднаму, то селі б разам з ім, каб абмеркаваць тое, што нам трэба рабіць, каб быць вернымі яму і развіваць гэтую любоў. І тады мы не вынайшлі б нічога іншага, нічога больш мудрага, як толькі тое, што ёсць у першых трох запаведзях дэкалогу. І далей. Няўжо той, хто любіць Бога і ў Богу ўсіх створаных ім людзей, будзе здзіўляцца, што любоў заклікае паважаць сваіх бацькоў? Няўжо такі чалавек будзе знішчаць створаных па вобразе і падабенстве Айца сваіх братоў, мардуючы іх альбо падрываючы іхняе здароўе? Альбо, бачачы звязанае Богам сужэнства, будзе яго разрываць? Ці пасягне на чужую маёмасць, ведаючы, што Бог, які яго любіць, глядзіць на яго? Ці падмане каго-небудзь, памятаючы, што падманвае разам з тым Бога? Ці дапусціць, каб выйшаў на паверхню эгоізм пажадлівасці, які прыніжае яго чалавечую сутнасць? Шлях да таго, каб палюбіць дэкалог і ўвесці яго ў жыццё, просты. Гэта шлях удасканалення любові да Бога і бліжняга. Бо дэкалог — гэта нішто іншае, як шлях любові. Калі хтосьці хоча ведаць, ці любіць Бога і бліжняга, то павінен высветліць, у якой ступені паслядоўна і пераканана захоўвае дэкалог. А калі сумленне яму адкажа: «Усяго гэтага я прытрымлівалася, прытрымліваўся са свайго юнацтва і прагну яшчэ нечага большага», то няхай тады ведае, што Хрыстус заклікае яго да яшчэ прыгажэйшай і багацейшай прыгоды, кажучы: «Калі хочаш быць дасканалым, пайдзі, прадай маёмасць тваю і раздай бедным, і будзеш мець скарб на небе, і прыходзь, ды ідзі за мною». Моему серцю честь складає, ой, сету откупитель, Твою милость призываем, о, добрый наш Збавитель. Вечна будь хвала, вдячність і слава твоєму серцю, о наш Єзу. Вечнасць і слава Твайму Сэрцу, о наш Езу, Сэрца нам Тваё адкрыта, о свету Адкупіцель, дзідай востраю прабіта, о добры наш Збавіцель, вечна будзь хвала, удзячнасць і слава Твайму Сэрцу, о наш Езу. Перапрашэнне Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Пане Езу Хрысце, мы, што сабраліся ў гэтай святыні, хочам пакланіцца Твайму Найсвяцейшаму Сэрцу, поўнаму бязмежнай любові, усведамляючы сваю няўдзячнасць і зневажанне Тваёй любові, хочам перапрасіць Цябе за нашыя грахі. За грэх бязвер'я, за знішчэнне веры ў сэрцах дзяцей і моладзі, за пагарджанне Тваімі запаведзямі ў нашых асабістым і грамадскім жыцці, за тое, што хоць і з'яднаныя мы з Табою праз святы хрост, але не імкнуліся, каб усё больш пазнаць і палюбіць Цябе. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За знявагу святаў, за неабавязковую працу ў нядзелі і святочныя дні, а таксама за марнаванне часу коштам святой імшы і нягоднае прыманне святой камуніі, за абыякавасць у адносінах да Цябе, Езу, прысутным у Найсвяцейшым Сакраманце. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За разбіццё сужэнстваў і парушэнне сужэнскай вернасці, за забойства ненароджаных дзяцей, за грахі п'янства і амаральнасці, за кожны дрэнны прыклад, які мы далі нашым дзецям і бліжнім. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За марнаванне часу, несумленнасць у працы, за ўсялякую недобразычлівасць і абыякавасць да патрэбаў людзей, за ўсё, што супярэчыць Тваёй запаведзі любові. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. За недахоп мужнасці ў вызнаванні Цябе і адказнасці за Твой касцёл, за тое, што ставілі зямныя каштоўнасці вышэй за Цябе, за абыякавасць бацькоў і дарослых да хрысціянскага выхавання дзяцей і моладзі, за тое, што не хапае нам адвагі сведчыць аб Табе заўсёды і ўсюды. Даруй, Пане, даруй народу Твайму, бо навекі міласэрнасць Твая. Пане, пачуй малітвы нашыя. А просьбы нашыя няхай да Цябе дойдуць. Молімся, Сэрца Езуса, найдастойнейшай любові, у знак нашай удзячнасці і дзеля направы крыўды, нанесенай Табе праз нашыя правіны, аддаем Табе нашыя сэрцы і абяцаем з ласкі Тваёй больш ніколі не абражаць Цябе. Просім, умацуй нас у гэтым пастанаўленні. Амен. Сёння асабліва хочам перапрасіць за незахаванне і парушэнне 10-й Божай запаведзі. Не пажадай нічога, што належыць бліжняму твайму. Пане Езу, перапрашаем Цябе за жаданне любой цаной авалодаць матэрыяльнымі рэчамі, калі ні сумленнасць, ні праўда ні іншы чалавек не мелі значэння дзеля прыбытку і асабістай выгады. Перапрашаем Цябе, Пане, перапрашаем Цябе, Пане Езу. Пане Езу, перапрашаем Цябе за недахоп удзячнасці за тое, што маем і кім з'яўляемся, за імкненне існаваць за кошт іншых. Перапрашаем Цябе, Пане Езу. У хвіліну цішыні перапросім Езуса за ўласныя грахі. Усе разам скажам: перапрашаем Цябе, Пане Езу, перапрашаем Цябе, Пане Езу. Марыя, наша міласэрная Маці, аддаём сваё жыццё ў Твае рукі, бо верым, што то толькі Ты можаш сваім заступніцтвам дапамагчы нам яго упарадкаваць. Езу, ціхі і пакорны сэрцам, учыні сэрцы нашыя да Твайго падобнымі. Кленчым перад Табою, Пане Езу Хрысце, адаруючы Цябе. Прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшае сэрца, так моцна зняважанае і пакрыўджанае, зраненае абразамі і прыніжэннямі, але поўнае любові і міласэрнасці для ўсіх, хто прагне злагодзіць Божы гнеў. Ахвяруем Табе саміх сябе, усе нашыя малітвы, думкі, учынкі, нашыя радасці і смуткі, прыніжэнні і цярпенні. Ахвяруем Табе таксама пабожныя пачуцці, святыя жаданні, усе святыя імшы і набажэнствы, у якіх удзельнічаем. Ахвяруем Твайму сэрцу, Пане Езу, праслаўленне, падзяку, благаслаўленні і сведчанне любові ўсіх анёлаў і ўсіх святых і благаслаўлёных. Пане Езу, просім, прымі гэтыя ахвяры ў лучнасці з заслугамі Твайго найсвяцейшага сэрца. Прымі іх праз беззаганнае сэрца Тваёй Дзевы Маці. Праз яе беззаганнае сэрца з даверам набліжаемся да Твайго сэрца і просім міласэрнасці, ласкі, прабачэння для нас і ўсіх, хто якім-небудзь чынам Цябе абразіў. Пане, змілуйся над намі, грэшнікамі, прабач жа за ўчыненыя грахі, забудзь знявагі, якімі мы прычынілі боль Твайму сэрцу. Зрабі нас здольнымі чысцінёю свайго жыцця выправіць ранейшыя правіны, сваёй гарачай любоўю адказаць на Тваю любоў і пастаяннай вернасцю суцяшаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Наш Збаўца і Валадар, перапрашаючы жа за нашыя грахі, просім, дапамажы нам пазбавіцца ад прывязанасці да граху, нават лёгкага, і ніколі не абражаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Святым ружанцы будем разважаць балесныя таямніцы. Езус мне сказаў, што больш за ўсё я яму падабаюся, калі разважаю над яго балесную мукаю. І праз гэтае разважанне на маю душу сыходзіць шмат святла. Хто хоча навучыцца сапраўднай пакоры, няхай разважае над мукаю Езуса. Я хачу быць падобную да Цябе, Езу, да Цябе укрыжаванага, замучанага, прыніжанага. Езу, захавай у маёй душы і сэрцы сваю пакору. Я люблю Цябе, Езу, да шаленства, Цябе, вымучанага, такога, пра якога сведчыць прарок, як бы ён не мог убачыць у Табе чалавечага аблічча з-за Тваіх вялікіх цярпенняў. У такім стане я люблю Цябе, Езу, да шаленства. Божа спрадвечны і бязмерны, што ўчыніла з Табою любоў? Дзённік святой сястры Фаўстыны Кавальскай. Першая таямніца: малітва Езуса ў садзе аліўным. А сам адышоў ад іх, як кінуць камень, укленчыў і маліўся, кажучы: Ойча, калі ты жадаеш, адхілі ад мяне гэты келіх, але не мая воля, а твая няхай станецца. І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. А пот ягоны быў быццам кроплі крыві, што падалі на зямлю. Вечарам, увайшоўшы ў малую каплічку, я пачула ў душы такія словы: Дачка мая, разважай над гэтымі словамі. І моцна пакутуючы, ён маліўся яшчэ больш. Калі я пачала глыбей задумвацца, шмат святла вылілася на маю душу. Я зразумела, наколькі неабходна нам трываласць у малітве і што ад такой нялёгкай малітвы часта залежыць нашае збаўленне. Таямнічка першая. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер. и на веки вечные. Аминь. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукаюць. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Свяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Другая таямніца — бичаванне Езуса. Пілат зноў выйшаў да юдэяў і сказаў ім: «Я не знаходжу ў ім ніякай віны. Калі хочаце, я адпушчу вам караля юдэйскага». Тады яны зноў закрычалі: Не яго, але Барабу». Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне. Я ўбачыла Пана Езуса, як Ён цярпеў бичаванне. О, гэта неспасцігальнае мучэнне! Як страшна Езус цярпеў пры бичаванні! О, бедныя грэшнікі! Як вы сустрэнецеся ў судны дзень з гэтым Езусам, якога цяпер так катуеце? Яго кроў сплывала на зямлю, а ў некаторых месцах цела пачало адпадаць. І я бачыла на плячах яго пару касцей, якія агаліліся з цела. Ціхі Езус выдаваў стогн і ўздыханне. Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, Святая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Трэцяя таямніца — укаранаванне Езуса цернем. І сплёўшы вянок з церняў, усклалі Яму на галаву і далі Яму ў правую руку трысціну, становячыся перад Ім на калені, насміхаліся з Яго, кажучы: «Вітай, Кароль юдэйскі», і плявалі на Яго. Бралі трысціну і білі Яго па галаве. Пасля бичавання каты ўзялі Пана і знялі з Яго шату. якая ўжо прыліпала да ранаў. Пры зняцці зноў адкрыліся яго раны. Тады яны накінулі на Пана чырвоны плашч, брудны, абшарпаны, на свежыя раны. Гэты плашч толькі ў некаторых месцах ледзьве даставаў да каленяў. І загадалі Пану сесці на кавалак бэлькі. Тады сплялі карону з церняў і адзелі на святую галаву, і далі ў яму ў руку трысціну, і насміхаліся з яго, аддаючы яму паклоны, як каралю, плявалі яму ў твар, а іншыя бралі трысціну і білі яго па галаве, іншыя кулакамі прычынялі яму боль, а іншыя закрылі яму твар і білі яго кулакамі. Ціха цярпеў гэта Езус. Хто зразумее яго, ягонае цярпенне? Позірк Езуса быў скіраваны на зямлю. Я адчула, што тады адбывалася ў наймілейшым сэрцы Езуса. Няхай кожная душа разважае над тым, што Езус цярпеў у той момант, калі наперабой зневажалі Пана. Я думала, адкуль такая злосць у чалавеку? І ўсё ж гэта учыняе грэх. Тут сустрэліся любоў і грэх. Святая сестра Фаустына Ковальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, Прыйдзі валадарства Тваё, праз беззаганнае Сэрца Марыі. Чацвёртая таямніца. Езус нясе крыж на гару Кальварыйскую. А калі насмяяліся з яго, знялі з яго плашч і апранулі ў ягоную вопратку і павялі на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Яшчэ не ўсё ведае свет пра тое, што выцерпеў Езус. Я суправаджала яго ў аліўным садзе і ў цямніцы, на судовых допытах. Я была з ім падчас кожнага яго мучэння. Па-за маёю увагаю не застаўся ніводзін яго рух, ніводзін яго позірк. Я спазнала поўную усемагутнасць яго любові і міласэрнасць да душаў. Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты паміж жанчынамі, благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Пятая таямніца — укрыжаванне і смерць Езуса. І калі прыйшлі на месца, званае Чэрап, там укрыжавалі яго і злачынцаў, аднаго з правага, другога з левага боку. А Езус сказаў: «Ойча, прабач ім, бо не ведаюць, што робяць». І было ўжо каля 6-й гадзіны, і цемра настала па ўсёй зямлі аж да гадзіны 9-й. І Езус закрычаў моцным голасам: «Ойча, у рукі Твае аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў. А 3-й гадзіне я ўбачыла укрыжаванага Пана Езуса, які зірнуў на мяне і прамовіў: «Прагну». У гэты момант я ўбачыла, як з яго боку выйшлі тыя самыя два прамяні, такія ж, як на гэтым абразе. Раптам я адчула ў душы прагу збаўлення душаў і самаахвяравання за бедных грэшнікаў. Езус ужо завяршыў сваё смяротнае жыццё. Я чула яго сем словаў. Пасля ён зірнуў на мяне і сказаў: «Любая дачка майго сэрца, ты для мяне прахалода сярод страшных мукаў». Святая сястра Фаустына Кавальская. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на вякі вечныя. Амэн. О Марыя, без граху першароднага зачатая, Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашы, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы на неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Найсвяцейшае сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё, Праз беззаганнае сэрца Марыі. Аддай Не буду падтрымаць мяне. Не буду падтрымаць. Сэрца Хрыстова, міласць гарача, да Цябе мольбы нашы нясём. Хоць мы вельмі грэшны, аднак жа чэсць найглыбейшу Табе даём. Не выпускай жа Ты з ласкі нас, Ты будзь ратункам у кожны час. Сэрца Хрыстова, надзея наша, будзь міласэрным да грэшных нас. Не выпускай жа Ты з ласкі нас, Ты будзь ратункам у кожны час. Сэрца Хрыстова, надзея наша, будзь міласэрным да грэшных нас. Сэрца Хрыстова, Ты аж да скону з прычыны грэху сумным было. Праз Цябе з неба, з Божага трону, людзям бязмерна шчасце сплыло. Хто толькі шчыра чаго жадаў, усё праз Божа сэрца дастаў. Сэрца Хрыстова, надзея наша, будзь міласэрным да грэшных нас. Хто толькі шчыра чаго жадаў, усё праз Божа сэрца дастаў. Сэрца Хрыстова, надзея наша, будзь міласэрным да грэшных нас. Сэрца Хрыстова, дай жа нам цноты, веру, надзею, міласць к Табе. Хай Богу служым верна, ахвотна, і так здабудзем неба сабе. Каб не запляміў душу наш грэх, бо толькі боскі хочам уцех. Сэрца Хрыстова, Молімся, усемагутны вечны Божа, глянь на сэрца наймілейшага Сына Свайго, на хвалу і ахвяру, якую Ён складае Табе за нас грэшных. Змілуйся над тымі, хто просіць Тваёй міласэрнасці, і даруй ім у імя Сына Свайго Езуса Хрыста, і які з Табою жыве і валадарыць на векі вечныя. Кленчым перад Табою, Пане Езу Хрысце, адаруючы Табе, прагнем уміласцівіць Тваё найсвяцейшага сэрца, так моцна зневажанае і пакрыўджанае, зраненае абразамі і прыніжэннямі, але поўнае любові і міласэрнасці для ўсіх, хто прагне злагодзіць Божы гнеў. Ахвяруем Табе самых сябе, усе нашыя малітвы, думкі, учынкі, нашыя радасці і смуткі, прыніжэнні і цярпенні. Ахвяруем Табе таксама пабожныя пачуцці, святыя жаданні, усе святыя імшы і набажэнствы, у якіх удзельнічаем. Ахвяруем Твайму сэрцу, Пане Езу, праслаўленне, падзяку, благаслаўленне і асвячэнне любові ўсіх анёлаў і ўсіх святых і благаслаўлёных. Пане Езу, просім, прымі гэтыя ахвяры ў лучнасці з заслугамі Твайго найсвяцейшага сэрца. Прымі іх праз беззаганнае сэрца Тваёй Дзевы Маці, праз яе беззаганнае сэрца з даверам набліжаемся да Твайго сэрца і просім міласэрнасці і ласкі прабачэння для нас усіх, хто якім-небудзь чынам Цябе абразіў. Пане, змілуйся над намі, грэшнікамі. Прабач за ўчыненыя грахі, забудзь пра зневагі, якімі мы прычынілі боль Твайму сэрцу. Зрабі нас здольнымі праведнасцю і чысцінёю свайго жыцця выправіць ранейшыя правіны, сваёй гарачай любоўю адказаць на Тваю любоў і пастаяннай вернасцю суцяшаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Наш Збаўца і Валадар, перапрашаючы за нашыя грахі, просім, дапамажы нам пазбавіцца ад прывязанасці да граху, нават лёгкага, і ніколі не абражаць Тваё найсвяцейшае сэрца. Амен. Акт уміласціўлення найсвяцейшага сэрца Езуса. Наймілейшы Езу, так часта за Тваю любоў людзі плацяць Табе забыццём, занядбаннем, пагардаю і няўдзячнасцю. Вось мы на каленях стаім перад Табою, каб перапрасіць Цябе за грэшную абыякавасць і знявагі, якімі абражаюць Тваё любячае сэрца. Мы самі часам таксама паводзім сябе гэтак жа нягодна, таму, адчуваючы глыбокае раскаянне, перадусім просім аб Тваёй міласэрнасці да нас. Мы перапрашаем за грахі, учыненыя не толькі намі, але і тымі людзьмі, якія блукаюць далёка ад шляху збаўлення. За тых, хто, застаючыся упартымі бязбожнікамі, не хоча ісці за Табою, пастырам і правадыром, а таксама за тых, хто парушыў абяцанне святого хросту і адкінуў салодкае ярмо Твайго закону. Мы хочам перапрасіць за ўсе грахі, асабліва за публічныя грахі тых людзей, што імкнуцца выкараніць Божы закон і зневажаюць годнасць чалавека, за блюзнерствы, якімі зневажаюць Цябе і Тваіх святых, за тых, хто пагарджае святымі днямі, занядбоўвае сакраманты Божай любові, зняволены п'янствам і распустай. Каб перапрасіць за крыўду, нанесеную Табе нашай пагардай, ахвяруем Табе ўміласціўленне, якое Ты сам калісьці ахвяраваў Айцу на крыжы і якое штодня здзяйсняеш на алтарах. Мы яднаем яго з уміласціўленнем, якое прыносяць Табе найсвяцейшая Дзева Маці, усе святыя і пабожныя вернікі, усім сэрцам абяцаем, наколькі нам хопіць сілы з дапамогай Тваёй ласкі, перапрашаць за грахі, учыненыя намі і нашымі бліжнімі. Абяцаем захоўваць моцную веру, чыстыя звычаі, дасканала выконваць евангельскія запаведзі, асабліва запаведзь любові. Абяцаем таксама, наколькі гэта ў нашых сілах, не дапусціць новых знявагаў і пастарацца як мага больш людзей схіліць да наследавання Цябе. Праз свой вялікі дар вытрываласці захавай у нашых сэрцах вернасць нашым абавязкам і служэнню Табе, каб усе мы ўрэшце дашлі да той айчыны, дзе Ты з Айцом і Духам Святым жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Асаблівым чынам я хачу папрасіць Бога ў гэтую хвіліну за людзей паміраючых. Няхай акунуць, і кажуць, сваё жыццё, думкі, цярпенні у найсвяцейшае сэрца Збаўцы. Няхай Бог усемагутны прыме іх да свайго валадарства, прабачыць грахі і прыме да свайго валадарства. У духу пакаяння, перапрашэння, міласціўлення, з надзеяй і даверам звяртаемся да Цябе, усемагутны Божа, суплікацыяй. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Ад пажару, голаду, вайны і заразы Барані нас, Божа. Ад раптоўнай і неспадзяванай смерці Сцеражы нас, Божа. Каб Касцёл свой святы каталіцкі бараніць і ўзвышаць меў ласку. Цябе просім, Божа. Каб Айца Святога і ўсе духоўныя станы у пабожнай еднасці захаваць меў ласку. Цябе просім, Божа. Каб нас у святой службе Тваёй умацаваць меў ласку. Цябе просім, Божа. Каб нас да шчырага пакаяння давесці меў ласку. Цябе просім, Божа. Каб ураджай даць і захаваць яго меў ласку. Цябе просім, Божа. Мы, грэшныя, Цябе, Бога, просім, нас пачуй, о Божа. О Езу, Сыне Бога жывога, змілуйся над намі. О Марыя, Панна і Маці Божая, заступіся за нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, змілуйся над намі. Зараз мы здзейснім прысвячэнне нашай парафіі і ўсіх нас Найсвяцейшаму сэрцу Езуса. Хачу прысвяціць усе нашыя парафіі і парафію ў Новым Свержні, всю гэту частку, якія належаць да парафіі Стаўпецкай, Свержанскай, няхай Езус Хрыстус у сваім найсвяцейшым сэрцы прыме нас і апякуецца намі, як я ўжо згадаў, асаблівым чынам прысвячаем усіх людзей хворых, церпячых, паміраючых, якія так шмат патрабуюць міласэрнасці Божай і міласэрнасці людскай. О Найсвяцейшае Сэрца Езуса, вось наша парафія, якая сабралася сёння перад Табою, прысутным у Найсвяцейшым Сакраменце, жадае ўрачыста прысвяціць сябе Твайму Найсвяцейшаму Сэрцу і выбраць Цябе сваім Валадаром і Панам. Паглядзі, наймілейшы Збаўца, на нашу парафію святога Казіміра і святых апосталаў Пятра і Паўла сваім міласэрным вокам. У гэты момант усе сем'і, усе супольнасці, якія належаць да нашых парафій, кожнага з нас асабіста ўрачыста прысвячаем сябе Твайму Божаму Сэрцу. З гэтага моманту мы Твая ўласнасць і Табе належаць хочам. Абяцаем Табе, наймілейшы наш Збаўца, захоўваць Божыя запаведзі і наказы Касцёла у асабістым і грамадскім жыцці. Прагнем, каб усё нашае жыццё і дзейнасць былі напоўненыя духам Тваёй любові. Шчыра жадаем, каб уся наша парафія стала сапраўды мілаванай спадчынай Твайго Сэрца. Наймілейшае Сэрца Езуса, валадар над намі і благаслаўляй нашу парафію, усіх святароў, каб яны ўмацоўвалі нашыя душы Божым Словам і Тваёй ласкаю ў святых сакраментах. Учыні, каб яны не згубілі нікога з даручаных ім, але ўсіх прывялі да Твайго Найсвяцейшага Сэрца. Суцяшай, добры Езу, усіх хворых, церпячых і засмучаных. Вытры слёзы сіротаў, удоваў, захавай іх ад нястачы і бедаў. Кожны дзень сваёй ласкай наведвай нашыя сем'і і супольнасці. Прыйдзі, о Найсвяцейшае Сэрца Езуса, калі мы будзем перажываць радасць, а таксама тады, калі напаткаюць нас цярпенні. Будзь заўсёды з намі, адорвай нас сваім благаслаўленнем і ўсімі ласкамі, неабходнымі для святасці нашых душаў. Уся наша парафія і кожны вернік з гэтага моманту цалкам і назаўсёды Табе аддаецца, о наймілейшае, о літасцівае, о міласэрнае Сэрца нашага Пана і Збаўцы. Найсвяцейшае Сэрца Езуса, прыйдзі валадарства Тваё праз беззаганнае Сэрца Марыі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Прысвячэнне роду людскога Найсвяцейшаму Сэрцу Езуса. У Езу, наймілейшы Адкупіцелю роду людскога, глянь на тых, хто пакорна схіляецца да падножжа Твайго алтара. Мы Твая уласнасць і Табе належаць. Сёння кожны з нас шчыра аддаецца Найсвяцейшаму Сэрцу Твайму, каб яшчэ больш з'яднацца з Табою. Многія зусім не ведаюць Цябе, многія адвярнуліся ад Цябе, пагарджаючы запаведзямі Тваімі. Змілуйся над аднымі і другімі, о Езу найласкавейшы, прытулі ўсіх да Святого Сэрца Свайго. Валадаром будзь нам, о Езу, не толькі вернікам, якія ніколі не адступіліся ад Цябе, але і сынам марнатраўным, якія Цябе пакінулі. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будзь валадаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе, прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна аўчарня і адзін пастыр. Адары Касцёл Твой бяспечнай свабодай, дай усім народам супакой і згоду, учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму Сэрцу, праз якое прыйшло для нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амэн. Таямніцу сакрамента усваляйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, Божа, новы запавет, што нам розум не тлумачыць. Найсвяцейшым Сакраменце пакінуў нам успамін сваёй мукі. Просім Цябе, дапамажы нам так ушаноўваць святыя таямніцы Твайго Цела і Крыві, каб мы заўсёды адчувалі ў сабе плён Твайго адкуплення, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Сёння, дарагія браты і сёстры, мы адзначаем урачыстасць Найсвяцейшага Сэрца Езуса. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы з чыстым сэрцам маглі злажыць гэту найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу, Богу ўсемагутнаму, і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе, дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Валадару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа, Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі, бо толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты Найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Міласэрны Божа, Ты ў сэрцы Твайго Сына, зраненым нашымі грахамі, адкрываеш для нас невычэрпныя скарбы любові. Учыні, каб мы аддана Яму служылі і такім чынам маглі прынесці належнае перапрашэнне за нашыя правіны. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, і які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Осіі. Гэта кажа Пан: Калі Ізраэль быў дзіцём, Я палюбіў яго і паклікаў з Егіпту сына майго. Я сам вучыў Эфраіма хадзіць, насіў яго на сваіх руках, а ён не разумеў, што я апекаваўся ім. Я прыцягваў яго повязі чалавечнасці, повязямі любові, і быў для яго як той, хто зняў з ягоных сківіц ярмо. Я схіліўся над ім і карміў яго. Узварухнулася ўва мне сэрца маё, і распаліўся разам жаль мой. Полымя гневу майго не распалю і не буду знішчаць больш Эфраіма, бо я Бог, а не чалавек, святы сярод цябе, таму не прыйду ў гневе. Гэта Слова Божае. Будзеце чэрпаць з крыніцы збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцы збаўлення. Вось Бог маё збаўленне, на Яго спадзяюся і баяцца не буду. Бо Пан мая моц і мая песня, Ён стаў маім збаўленнем. Вы з радасцю будзеце чэрпаць ваду з крыніцы збаўлення. Будзеце чэрпаць з крыніцы збаўлення. Праслаўляйце Пана, заклікайце імя Ягонае і абвяшчайце сярод народаў справы Яго. Нагадвайце, што ўзнёслае імя Ягонае. Будзеце чэрпаць з крыніцы збаўлення. Спявайце Пану, бо Ён учыніў вялікія рэчы. Абвясціце гэта па ўсёй зямлі. Весяліся і радуйся, жыхарка Сіёну, бо вялікі сярод цябе святы Ізраэля. Будзеце чэрпаць з крыніцы збаўлення. Чытанне паслання святога апостала Паўла да Эфесцаў. Браты, мне найменшаму сярод усіх святых дадзена гэтая ласка абвяшчаць язычнікам добрую навіну пра невычэрпнае багацце Хрыста і адкрыць усім, чым ёсць спаўненне таямніцы, спрадвеку схаванай у Богу, стварыцелю ўсяго, каб цяпер праз Касцёл стала вядомай княствам і ўладам на нябёсах бясконцая мудрасць Божая, паводле спрадвечнага плану, які Бог здзейсніў у Езусе Хрысце, Пану нашым. У ім мы маем адвагу і доступ да Айца з надзеяй праз веру ў Яго. Таму я схіляю калені мае перад Айцом Пана нашага Езуса Хрыста, ад якога бярэ сваю назву кожны народ на нябёсах і на зямлі, каб Ён даў вам паводле багацця славы сваёй умацаваць сілы духам Ягоным для духоўнага чалавека, каб праз веру Хрыстос пасяліўся ў сэрцах вашых, каб вы, укараніўшыся і ўмацаваўшыся ў любові, змаглі зразумець з усімі святымі, чым ёсць шырыня і даўжыня, і вышыня і глыбіня, і спазнаць любоў Хрыста, якая перавышае усялякае разуменне, каб вы напоўніліся усёй паўнатою Божай. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Вазьміце ярмо маё на сябе і навучыцеся ад мяне, кажа Пан, бо я ціхі і пакорны сэрцам. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з Духам Тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Яна. Хвала. Юдэі ж, паколькі была пятніца, каб не заставаліся целы на крыжы ў суботу, бо гэта быў вялікі суботні дзень, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхнія целы. І прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, якія былі укрыжаваны разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо мёртвы, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. А той, хто ўбачыў, засведчыў, і сведчанне яго праўдзівае. І ён ведае, што кажа праўду, каб вы паверылі, бо сталася гэта, каб збылося Пісанне. Косці ягонае не будзе зламаная. А ў іншым месцы Пісанне кажа: будуць глядзець на таго, каго прабілі. Гэта слова Пана. Сядзьце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, сённяшняе свята асацыіруецца з міласэрнасцю Божай, бо заўсёды, калі мы гаворым слова сэрца, там ці штосьці бачым, як у сэрцы, гэта асацыіруецца з любоўю, з міласэрнасцю, з дабрынёю. Сэрца поўнае дабрыні, сэрца поўнае любові, кахаючае сэрца, мы так гаворым, мы не гаворым, што кахаючая галава ці кахаючая рука, але сэрца гаворым. Там, ці яшчэ што іншае. Заўсёды вось асацыіруем такія усе гэтыя справы сэрца, бо усе, як кажуць, усе пачуцці нашы не толькі ў сэрцы знаходзяцца тут, дзесьці блізка сэрца. Мы калі задумоўваемся, калі стаім на малітве, калі хочам увайсці ў сябе глыбіні, у нас у мазгі не получается ўходзіць, але калі ўваходзім з нашым розумам у нашу глыбіню, у глыбіню нашага нутра, можам так назваць, нашага ўсяго я нашага, усяго нашага чалавецтва, мы стараемся, мы адчуваем, што як бы вось тут знаходзіцца нейкае такое месца асаблівага стану чалавека. Дарагія браты і сёстры, гэта вельмі важна, каб мы разумелі, што такое, што сімвалізіруе сэрца. Калі мы звяртаемся больш да сэрца, то мы звяртаемся больш да нашых глубокіх пачуццяў. І гэта важна. Поэтому Бог уже некалькі стагоддзяў, бо аб'яўленні Найсвяцейшага Сэрца Езуса, яны былі ў канцы 17 стагоддзя, 1600, другая палавіна 1600, знаеце, гэтыя аб'яўленні, дзе пан Езус прасіў, каб сёння было ў гэты час, у гэты дзень, это значыць у дзень, у пятніцу пасля святаў Божага Цела, октавы Божага Цела, есть такое свята, такая урачыстасць, прасіў пан Езус. Гэтае свята ніколі не бывае стабільнае, но заўсёды прывязана к Пасхе. І, будучы прывязаным к Пасхе, як бы завяршае усякія абходы пасхальныя, усякія святы пасхальныя, паказваючы, што так, чалавек, ты зразумеў веру у Бога, зразумеў веру у воскресенне Езуса Хрыста, зразумеў трохі, адчуў веру ў Найсвяцейшую Троіцу, у прысутнасць Езуса Хрыста ў Найсвяцейшай Эўхарыстыі. Але памятай заўсёды, што ўсё увойдзе ў маю міласэрнасць у сэрца наймілейшае з нашага Збаўцы. Вось поэтому мы стараемся зразумець вось гэтую глыбіню усіх нашых учынкаў, усіх нашых паводзін. Бачым, Хрыстос амаль што 300 гадоў пазней, у 19 стагоддзі, яшчэ раз паўтарае да сястры Фаустыне заклік міласэрнасці. Яшчэ раз адкрывае сваё сэрца міласэрнае, адкрывае менавіта тое месца, якое было прабітае, адкуль выцекла кроў і вада, як падае сённяшняе пісанне. Яшчэ раз адкрывае для чалавецтва і паказвае, што збаўленне, як тады казаў, што абраз, нават калі гэты абраз будзе вісець у хаце, абраз Найсвяцейшага сэрца Езуса, было такое абяцанне, што атрымае збаўленне гэтая сям'я, што чалавек, гледзячы на гэты абраз, атрымае таксама збаўленне. Но часамі, дарагія браты і сёстры, прыходзіш да хаты, як падчас адведзінаў душпастырскіх, і бачыш розныя абразы Найсвяцейшага сэрца Езус, нават тыя старадаўнія абразы, калі прысвячалі сэрцу Збаўцы сем'і, і можа бабуля ці прабабуля прынесла гэты абраз да хаты. Можа, яна яшчэ малілася, але, на жаль, часамі унукі ці дзеці, ці праўнукі, маючы гэтыя цудоўныя абразы, не звяртаюць на это ўвагу, нават не ведаюць, што гэта такое. І тут бяда, бяда, як кажуць, для чалавека, але Збаўца заўсёды ёсць верны сваім абяцанням. Заўсёды ёсць верны сваім абяцанням. Поэтому, можа, так для нашай парафіі, можа, тыя, хто чуе, а тыя, хто чуе тут, было бы вельмі добра, каб трошачкі глянуць яшчэ на тыя абразы, якія знаходзяцца ў нас у дамах, Найсвяцейшае сэрца Збаўцы ці абразы «Езу, давяраю табе» сястры Фаустыны. Гэтыя абразы, якія паказваюць Божую міласэрнасць да чалавечага роду, да нашых сем'яў. Мы сёння аддалі ў апеку нашыя сем'і, ўсю нашу парафію Найсвяцейшаму сэрцы Збаўцы. Можа, яшчэ раз глянуць хоць з вераю на гэтыя абразы і папрасіць Езуса Хрыста аб збаўленні сабе. Асабліва, ну, гэта, напэўна, немного каштуе для нас. Калі мы ўстаем зрана, ну, глядзім на заўсёды абразы, ну, не заўсёды павінны глядзець і задумвацца, ляцець сюды, глянеш хаця бы на тыя абразы: Найсвяцейшае сэрца Езуса, змілуйся. Матка Найсвяцейшая, памілуй мяне. Ахвярую табе гэты дзень, глянь на дзетак, глянь на ўнукаў, глянь на праўнукаў. Вось, і гэта кароткая малітва, але ты ўжо памаліўся. Тое слово, што не успеў памаліцца, не успеў паяднацца з Богам зрана. То есть такое ўражанне часамі, што чалавек нават вочы не паднімае, толькі глядзіць на землю. Наша цело доўга будзе яшчэ так. Не, ну, невядома, калі будзе ўваскрасенне, але калісьці ляжам у тую зямлю, гэта адназначна. Кожны з нас, ніхто нікога не праміне, каго ты пазней, каго то раней, але калісьці там будзем. Але можа, глянем хаця бы троху, вочы паднімем на тыя сцены, на тыя абразы. Ну, беда, як хата ёсць збудавана, абразоў ні аднаго. Напэўна, тады няма куды нават вочы павесіць, завесіць на чым-то там, ці там якія карціны. Добра, як хорошая карціна, як абы што, дык увогуле адразу грэшныя думкі да галавы. Поэтому, дарагія браты і сёстры, мы, як веруючыя людзі, павінны зразумець вялікую праўду, для чаго абразы існуюць таксама. Абразы існуюць для таго, каб мы былі ў прысутнасці Божай. Хрыстос дарма не гаварыў: «Павесьце абраз». Вот яму хочацца, каб павесілі абраз. Ці як сёння чытаў малітвы, ці Бог абражаецца так на людзей, што ён такі абідчывы? Не, дарагія браты і сёстры. Просто зло нясе знішчэнне чалавецтву. Бог любіць, міласэрна любіць кожнага чалавека, але чалавек знішчае сам сябе. Знішчае сам сябе, Бог не абіжаецца на нас, абсалютна ні на што. Ён ведае, якія мы, з чаго мы зробленыя. Але зло нясе знішчэнне чалавеку, дэструкцыя чалавека, то есть чалавек нясе самазнішчэнне злом. Ну, напэўна, глядзець, як бацьку глядзець, калі дзеці знішчаюць самых сябе, крыўдна. Бацька ж не абіжаецца ці матка на дзяцей, што яны так сябе крыўдзяць. Ён шкадуе іх. Можа, стараецца дапамагчы, стараецца нейкую параду даць, стараецца нешта, штосьці такое добрае, каб дзіцятка засталося пры жыцці, каб яно развівалася, каб яно жыло добра. Можа, часамі крыўдзяцца бацькі, але гэта трошачкі, ну, па-рознаму можна сказаць, што крыўда. А звычайна ж бацькі шкадуюць сваіх дзяцей, поэтому таксама і Пан Бог, ён глядзіць на нас, як кажуць, бачыць з намі, прысутнічае блізка нас, з такою айцоўскаю дабрынёю, просячы: звярніся, да, звярніся, вось табе сэрца Езуса, вось табе яшчэ адна хвіліна, вось табе яшчэ адзін шанс, каб зрабіць крок у бок, у мой бок, бо я зрабіў крок праз Езуса Хрыста ў твой, а цяпер ты робіш у мой. Поэтому нехай Хрыстос Пан благаслаўляе. Нам, хрысціянам, паважаныя, мы гэта павінны разумець добра. Мы паслухалі уважліва, можа, ўжо забыліся, што гаварыў ксёндз, ну, але я хацеў бы папрасіць, што нам вось рабіць, як мы можам павесці, натхняць другога чалавека, прыпамінаць другому чалавеку. Бяжыць той унучак ці хтосьці, дзіцятка, часамі прыпыніць, глянь у абраз, а ты ведаеш, хто гэта? Хоць адно слово, маленькая катэхеза. Не так адразу унучак бяжыць, унучак, а бабуля за ним з пончыкам бяжыць, хаця каб унучак з'еў. З'есць он гэты пончык, нідзе не дзенецца, забудзецца і так далее. Але вось часамі паказаць яму тое найлепшае, якое застаецца на жыццё вечнае. Ёсць шмат магчымасцяў для нас усіх, каб вось, ну, нейкім чынам перадаць сваю веру. Але чым мы стараемся паказаць вось тым, хто знаходзіцца блізка нас, шлях да гэтай веры. І праз тыя святыя абразы, і праз крыжы, і нешта сказаць пра Езуса Хрыста. Так, мы матэрыяльна нікога не забяспечым столькі, сколькі яны хочуць. Чым больш чалавеку даеш, тым больш яму трэба. Але духоўнага жыцця вось заўсёды многа чалавеку не бывае. Няхай Пан Бог нам гэтым благаслаўляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл. Вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Аддаючы пашану Найсвяцейшаму Сэрцу Пана нашага Езуса Хрыста, узнесем наши молитвы до Бога адвечнай крыніцы і сапраўднай любові. Ты будешь читать? Да? Ну, давай. Молімся за святы Касцёл, каб культ Божага Сэрца Езуса пашыраўся ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас. Молімся за пастараў Касцёла, каб услед за Хрыстом, добрым пастарам, яны былі гатовыя служыць у першую чаргу тым, хто найбольш чакае любві і суцяшэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб іх рашэнні садзейнічалі ўмацаванню еднасці ў народзе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, у якіх няма згоды і прабачэння, каб добры Бог адарыў іх ласкаю сапраўднага паяднання. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за жанчын, якія забіваюць зачатае ў іх жыццё, каб яны не заглушалі голас сумлення і прынялі дар Божай любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы зразумелі неабходнасць і вартасць служэння іншым. Цябе просім. Прашу Бога Усемагутнага за ўсіх ахвярадаўцаў нашых, няхай Хрыстос Пан благаслаўляе ім, сцеражэ і захоўвае, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Малюся таксама аб супакоі свеце, святло Духа Святога і міласэрнасць, асабліва Божую над тымі краінамі, дзе ідзе вайна ў гэтую хвіліну. Няхай Бог дасць Духа Святога тым людзям, ад каго залежыць спыненне гэтай вайны, каб яны умелі і сумелі остановить войны. Это вельмі важна, дарагія браты і сёстры. Просім за гэтых людзей, каб нашли ў сабе сілы, каб адступіў ад іх д'ябал, сатана вайны, каб яны нашли сабе сілы і паяднанне, зразуменне, паразуменне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. І прашу за ўсіх несправядліва асуджаных і каго людзі асуджаюць, асабліва няхай Хрыстос дасць ім сілы, моцу вытрываць усякія несправядлівасці, а тым, хто асуджае, няхай Бог дасць сілу вяртання, Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, выслухай нашыя малітвы, учыні, каб, праслаўляючы і наследуючы любоў Божага сэрца Твайго Сына, мы маглі верна выконваць Твае запаведзі праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ласкавы Ойча, глянь на сэрца Твайго мілаванага Сына, поўнае невымоўнай любові. Няхай наш дар стане сілаю, мілаю Табе ахвярай і перапрашэннем за нашыя правіны. Праз Хрыста, Пана нашага. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім і да Пана. Падзякуем Пану Богу. заўсёды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён узвышаны на крыжы ў сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самога. З яго прабітага боку праліліся кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакраменты Касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца Збаўцы, з радасцю чэрпалі з крыніцаў збаўлення. Таму з анёламі, з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Хрыста, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ажыўляеш, асвячаеш і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Хрыста, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў, гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Вяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне, унебаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго Касцёла і прымі яго як ахвяру, якую Ты пажадаў быць уміласціўленым. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным духам у Хрысце. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з Найсвяцейшай Паннай Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі, слаўнымі мучанікамі, са святымі арханёламі Міхалам, Рафалам і Габрыэлем, са святым Казімірам і благаслаўлёным айцом нашым Фабіянам і ўсімі святымі, праз заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові Касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табой адкупленым. Будзь міласцівы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Тваёй волі стаіць перад Табою. О добры Ойча, ласкава з'яднай з сабой усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр, і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў валадарства Тваё, дзе і мы спадзяемся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале праз Хрыста Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, Уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятаючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога. Дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Супакой з табою і з духам тваім. Супакой з табою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але але скажы скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Ласкавы Ойча, няхай гэты сакрамант Тваёй любові прывядзе нас да Твайго Сына, каб мы, напоўненыя святою любоўю, маглі бачыць Яго ў нашых бліжніх, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні. Будзь нам абаронаю супраць спакусаў і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Пан з вамі. З духам Тваім. Няхай благаславіць вас Бог Усемагутны, Айцец і Сын, і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Фаміяне, наш Цудатворца, стаў першым і абаронца, нам шлях вызвалення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фаміяне, наш Цудатворца, стаў першым і абаронца, нам шлях вызвалення пакажы, край наш ад ліха беражы. Фаміяне, наш Цудатворца, стаў першым і абаронца, нам шлях вызвалення пакажы, край наш ад ліха беражы. Божа, Ты прадстаўляеш жыццёвы шлях выбраных слугаў Тваіх, якія пабожным евангельскім жыццём і адданым служэннем пашыралі сярод братоў і сясцёр пазнанне імя Твайго святога, абвяшчаючы Слова Тваё і ўдзяляючы святыя сакраменты. Адары ласкай хвалы алтара слугу Твайго, айца Фабіяна, заступніка Стаўпецкага, які сваёй апекаю дапамагае нам зразумець знакі валадарства нябеснага на зямлі і абараняе нас і нашу айчыну ад нападкаў злога духа. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн.